Дарагія сябры, прывітання. Я на вялікі жаль не магу павіншаваць кожнага асабіста, і таму выбрала такі несціплы фармат павіншаваць усіх вас разам. Прынамсі тых, хто карыстаецца фэйсбукам і хто, мажліва, паглядзіць это відэо. Маё сэрца перапоўненае удзячнасцю да кожнага з вас. Да тых, хто стаіць пряма, да тых, хто штодзённа трымаецца свайго, да тых, хто падтрымлівае нас словам, учынкам па ўсім свеце, паўсюль і ўнутры краіны, і за яе межамі, да нашых цудоўных сайчыннікаў за мяжой, ад якіх асабіста я атрымала столькі цеплыні, што мая ўдзячнасць абсалютна бясконцая. Маё сэрца сёння з усімі вамі, і яно перапоўнена ўдзячнасцю. Маё сэрца з тымі, хто зараз за кратамі. Маё сэрца з іх сем'ямі. Маё сэрца з тымі, хто пакінуў краіну выбушана і хто пакутуе зараз у расстанні з радзімай і блізкімі людзьмі. Ведаеце, у мяне адно пажаданне. Калі ласка, не губляйце надзею. Не губляйце надзею і стойце ў сваім. Узрошчвайце свой сад. Тое, што адбылося за апошнія 3 гады, яно нікуды не дзенецца. Яно расце, спее. Хоць зараз здаецца, што ўсё прапала, што ўсё безнадзейна, што надышлі вельмі цёмныя часы. Нас чакае не вельмі лёгкі год. Але калі ласка, не губляйце надзею. У нас з Мікалаем ёсць адна такая бясконцая, мажліва, нават крышку навязлівая мантра: калі з'явіцца надзея, вы не пазнаеце беларусаў. У мяне няма ў лексіконе слова неверагодныя. Гэта не тое слово, якое апісвае маё стаўленне да вас, мае дарагія. Проста нарэшце беларусы самі разняволіліся, дасталі тое, што доўга-доўга цеплілася ў самай глыбіні іхнага сэрца, і зразумелі, што яны могуць самі адказваць за сваё жыццё, яны могуць зрабіць эту краіну самай прыгожай, самай шчаслівай, самай свабоднай краінай на свеце. І давайте не будем адмаўляцца ад этой нашай мары. Я малю Бога толькі аб адным. Каб ён даў нам яшчэ адзін шанс, і каб даў нам мудрасць гэтым шансам годна распарадзіцца. Я вельмі хачу, каб гэты шанс надышоў ужо хутка. Стаім у свабодзе, верым у лепшае. З Новым годам, дарагія сябры!